Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І калі раніцы ў выхадны ты прачынаешся ад паведамлення выкладчыцы ёгі, што ранішняя практыка ў парку адмененая ў сувязі з дажджом, ты глядзіш за акно і сапраўды там усё шэрае, там ліе, то тады ты разумееш, што гэта выдатны дзень, каб нарэшце запісаць падкаст, таму што ты проста не можаш выйсці на вуліцу. Таму вось мы тут, у 128 выпуску падкаста, дзе пагаворым пра добрыя кнігі, якія я прачытала за апошні час. Пагаворым толькі пра добрыя, сёння пра дрэнныя кнігі я вам расказваць не буду. А яшчэ вельмі незвычайна запісваць падкаст раніцай, таму што, шчыра, я не памятаю, калі я рабіла гэта апошні раз. Звычайна свае выпускі я записываю ці вечарам, ці бліжэй ужо да ночы, але тут раніца, а я ведаю, што раніцай у мяне іншы голас. Я не ведаю, ці будзе гэта заўважна у выпуску. Калісьці я ўжо абмяркоўвала гэтую тэму, бо я памятаю, што мне спадабалася, як я гучу раніцай, і мне вельмі хацелася запісаць падкаст раніцай, і я тады гэта зрабіла, і сапраўды пісалі, што ёсць нейкае адрозненне. Але мне падаецца, што оно не настолькі відавочнае, і тым не менш, я як быццам сябе больш камфортна адчуваю, гаворачы раніцай, таму што яшчэ, можна сказаць, свежая, яшчэ не стомленыя мае звязкі галасавыя, і таму мне здаецца, што гэта павінна атрымацца добра. Ну і раз сёння мы пагаворым пра маё апошняе прачытанае, то тут варта сказаць, што за апошнія, дзесьці месяц-два, мой будучы топ года, пра які я вам буду расказваць ці ў канцы года, ці хутчэй за ўсё ў пачатку наступнага, ён заўважна павялічыўся. Таму што я перажываю кожны год у пачатку года ці дзесьці вясной, я перажываю, што я чытаю, а вось тая самая кніга не знаходзіцца. Тая кніга, пра якую я буду з захапленнем вам расказваць, як пра найлепшую кнігу гэтага года. І мне падаецца, што вось я так ныла ў сябе ў думках, і кніжны сусвет нарэшце мяне пачуў. Таму я прачытала за апошнія месяцы некалькі цудоўных кніг, у тым ліку і кнігі, пра якія я буду згадваць сёння, гэта акурат тыя кнігі, якія я буду вам хваліць, раіць, рэкамендаваць у канцы года ці ў пачатку наступнага у топе года ў найлепшых прачытаных за год кнігах. Вядома, што ўсё можа змяніцца, і я магу прачытаць кнігі, якія будуць яшчэ лепш за гэтыя. Гэта таксама цалкам верагодна, але, мне здаецца, што гэта больш малаверагодна. І тут ёсць адна кніга, якая проста нядрэнная. То бок 3 кнігі, якія я дакладна буду вам раіць у топе года, і адна проста кніга Стывена Кінга. Адразу трошкі спойлераў. Але традыцыйна перад тым, як перайсці да кніг, мы пачнём з вашых пытанняў, таму што я неяк даўнавата на іх не адказвала, бо не было такіх звычайных выпускаў. І таму я зазірнула ў свае Google формы, дзе ўжо трошкі назбіралася пытанняў, і сёння я вам адказваю на пытанні з Google форм. Напрыклад, там ёсць пытанне ад Паўла, якога цікавіць, калі ж адбудзецца наступнае пасяджэнне кніжнага клуба «Анягош», у якім мы будзем абмяркоўваць раман Сашы Філіпенкі «Крэмулятар». Адказваю, адказ вельмі просты, гэта будзе ўжо зусім хутка, у жніўні, таму што Сярожа гэты раман ужо прачытаў. Я яго чытала па-руску, калі ён толькі выйшаў, гэта было летась, але цяпер я яго акурат перачытваю, толькі ўжо ў беларускім перакладзе ад выдавецтва Гутенберг. І Наста таксама здаецца ў працэсе чытання. Таму дзесьці бліжэй да сярэдзіны наступнага месяца можна чакаць, што мы запішам чарговую сходку кніжнага клуба «Анягош». І я шчыра ўсцешаная вашай рэакцыі на папярэднюю сходку, дзе мы абмяркоўвалі раман «Кар'ера Мікадзіма Дызмы». Гэта сапраўды быў цудоўны твор, да якога мы атрымалі наўпрост да нашага пасяджэння некалькі каментарыяў, таму калі вы яшчэ не слухалі гэты выпуск, то вельмі раю вам паслухаць. Сапраўды там атрымалася даволі цікавая размова з удзелам некаторых нашых слухачоў, няхай і віртуальна, але людзі напісалі свае класныя водгукі, з якіх мы таксама даведаліся трошкі новай цікавай інфармацыі, і пасля гэтага я настолькі натхнілася, што я пабывала на магіле Тадэвуша Даленгі-Мастовіча, аўтара гэтай кнігі. Дакладней, можна назваць гэта магілай з нацяжкай, таму што насамрэч гэта, я так разумею, хутчэй калумбарый. Гэта такая сцяна, дзе зверху вісіць
як гэта назваць, я не ведаю нават, гэта можна, наўрад ці гэта можна назваць помнікам, гэта такая хутчэй памятная пліта, і знізу таксама да яе далучаныя фотаздымкі Мастовіча і такі стары засохлы вянок. Карацей, Мастовіч хутчэй за ўсё быў крэміраваны, наколькі я разумею, і замест магілы ў яго вось падобныя рэчы. Гэта ўсё на варшаўскіх могілках Павонскі, бо я вельмі даўно збіралася наведаць гэтыя могілкі, паколькі яны знаходзяцца ў Варшаве, дзе ўласна і я. І я зразумела, што я бываю каля гэтых могілак, прынамсі раз на тыдзень, дык дакладна, таму што недалёка ад гэтых могілак у нас адбываюцца квізы. І я падумала, што чаму вось я ўсё хаджу міма, а ўнутр не зайду, таму што могілкі Павонскі, яны сапраўды неверагодна прыгожыя, і аднойчы я праязджала міма, калі ехала глядзець фінал Еўра па-беларуску, і я ўбачыла, што там сапраўды нават праз плот відаць, што даволі шмат цікавых прыгожых помнікаў. І мне адразу згадаліся венгерскія могілкі, на якіх я была. У Будапешце ёсць самыя вядомыя могілкі Кірапешы і таксама могілкі Фаркашрэці. Я была і там, і там таксама пахаваныя многія знакамітыя дзеячы венгерскай культуры, у тым ліку і пісьменнікі. Я вам расказвала пра тое, што я наведала магілу венгерскага нобелеўскага лаўрэата Імра Кертаса, таксама Іштвана Эркіня, майго ўжо улюбёнага венгерскага пісьменніка, іншых знакамітых венгерскіх літаратараў. І вось я зразумела, што, я ўжо 7 месяцаў жыву ў Варшаве, ўжо нават трошкі больш, варта ўжо схадзіць і на могілкі нарэшце. І я адкрыла артыкул, у якім пазначаныя усе знакамітыя асобы, якія пахаваныя на могілках Павонскі. Гэта і спартсмены, і палітыкі, і літаратары, і музыкі. Зразумела, што больш за ўсё мяне цікавілі літаратары. Я склала сабе спіс, я вышуквала вось гэтыя запаветныя лічбы. Па-польску гэта называецца кватэра. То бок, калі ты шукаеш, дзе знаходзіцца магіла канкрэтнага літаратара, то гэта падпісваецца, напрыклад, кватэра 275, працяжнік 1, працяжнік 3. Гэта участкі могілак, на якіх можна знайсці гэтую магілу. Вось гэта называецца кватэра. Гэта было даволі забаўна, і такім чынам я знайшла Тадэвуша Адалэнгу Мастовіча, я знайшла многіх суперзнакамітых польскіх пісьменнікаў кшталту Баляслава Пруса або Збігнева Герберта. Таксама на гэтых могілках пахаваная жонка пісьменніка Яраслава Гжындовіча, які добра вядомы беларускім аматарам фантастыкі, дзякуючы беларускім перакладам гаспадара ледзянога саду. Вось гэтую магілу я яшчэ не знайшла, але жонка Гжындовіча, Майя Лідзія Касаковска, таксама была пісьменніцай, яна была такой першай дамай польскай фантастыкі. І яна, на жаль, трагічна загінула ў пажары ў сваім доме. Дом цалкам згарэў, і яна была там унутры, і вось яе магілу я адшукаю ў наступны раз. Плюс таксама я знайшла недалёка ад Тадэвуша Адалэнгі Мастовіча, таксама ў гэтым жа месцы, дзе, нібыта калумбарый, там такая вялікая памятная пляцоўка, можна назваць гэта так, прысвечаная Чэславу Неману. Я думаю, што вы ведаеце гэтага знакамітага польскага спевака, які мае пэўнае дачыненне да Беларусі, і ведаеце ягоны, мабыць, самы знакаміты хіт «Дзіўны естэн свят», і вось там вельмі шмат кветак, вельмі шмат ягоных партрэтаў, нават шмат нейкіх нататак рукапісных, то бок нейкія фанаты, прыхільнікі яго творчасці пакідалі нейкія тэксты песень, напрыклад, напісаныя ад рукі, ці нейкія проста словы падзякі улюбёнаму творцу, і проста размяшчалі гэта там. Плюс там вельмі шмат свечак, якія заўжды гараць. Карацей, відаць, што гэта чалавек, які зрабіў вялікі ўнёсак у польскае культурнае жыццё, і што нават пасля смерці ён вельмі высока цэніцца, таму што, ведаеце, па магілах знакамітых людзей можна, ў прынцыпе, меркаваць пра тое, наколькі памяць гэтых людзей не забываецца. То бок, калі ты разумееш, што гэтае месца пастаянна наведваюць, можна назваць гэта паломнікамі, наведваюць паломнікі такія, так званыя фанаты, яны заўжды аздабляюць гэтае месца свежымі кветкамі, свежымі свечкамі. Ты разумееш, карацей, што памяць пра гэтага чалавека захоўваецца. І як я філігранна проста выйшла ад пытання пра акумулятар, у прынцыпе, таксама такая трошкі магільная тэма, і выйшла да пытання могілак, і таксама сёння ў творы вас чакае яшчэ адзін твор, звязаны з пэўнай магільнай тэмай, таму трошкі некрафілія ў сённяшнім падкасце вас чакае.
Ну і такім чынам я адказала на пытанне пра тое, што сходка кніжнага клуба Нягош адбудзецца ўжо ў наступным месяцы, а пакуль, калі не паслухалі, то можете паслухаць наша папярэдняе уключэнне, наш відэамост Мінск-Варшава. Наступнае пытанне каментарый ад Яўгена, і прычым іх ажно 2, я пачну з першага. Яўген піша: У чаканні абяцанага выпуску з разборам пераклада Дракулы хацеў запытацца, ці адчуваеце вы розніцу пры чытанні кніг на замежнай мове ў арыгінале, ангельскі аўтар па-ангельску, і кніг, перакладзеных на гэтую мову з іншай, нямецкі аўтар перакладзены на ангельскую. Ці няма ўражання, што пераклад трохі больш просты для разумення, больш прылізаны і стандартны, бо ў мяне з'яўляюцца падобныя думкі з польскімі арыгіналамі-перакладамі, і тое самае адзначае знаёмая, якая вучыць расейскую. Гэта цудоўнае пытанне, і мне падаецца, што вось менавіта ў такім ключы я ніколі пра гэта не думала. Я вельмі часта параўноўваю пераклады, я вельмі люблю параўнаць пераклад з арыгіналам, калі зразумела гэта мова, якой я валодаю. І часцей за ўсё, калі вы сочыце за маімі сторыз у інстаграме, я натыкаюся на дрэнны пераклад. Гэта часцей бывае з рускай літаратурай, дакладней з творамі, перакладзенымі на рускую мову. Я раблю ў сторыс у мяне ў інстаграме такі своеасаблівы серыял. Я перыядычна выкладваю вам для асалоды, для ўзняцця настрою цытаты з рускага перакладу рамана Yellow Face, перакладам якога на беларускую мову я зараз займаюся, і параўноўваю іх з арыгіналам. І там атрымліваюцца жахлівыя рэчы. Гэта вельмі цудоўны кантэнт, які вам выдатна заходзіць. Я бачу, што вы атрымліваеце асалоду, я атрымліваю асалоду і ад чытання гэтага, і ад каментарыяў вашых, таму што проста просьма дасціпных каментарыяў, і там ужо ёсць тыя людзі, якія сочаць за гэтым серыялам ад самага пачатку, якія нават запомнілі там асабліва смешныя каштоўныя моманты з гэтага перакладу, і яны сталі ў нас ужо такімі своеасаблівымі мемамі, напрыклад, ацяжок вдахновення среди скукатлівай маяты. Як той казаў, хто зразумеў, той зразумеў. Ну і іншыя некаторыя рэчы, і мне вельмі падабаецца гэта рабіць, і зразумела, што я гэта раблю не дзеля таго, каб высмеяць рускі пераклад. І тут у мяне задрыгалася вока ад гэтай непрыхаванай хлусні, таму што насамрэч гэта ўсё робіцца для таго, каб не высмеяць хутчэй, а паказаць вам, як рабіць не трэба і як часам робяць, і што часам не трэба слепа давяраць перакладу, і заўжды варта імкнуцца удасканальваць сваё валоданне мовай, каб мець магчымасць гэта чытаць у арыгінале. Разам з тым я не адмяняю працы перакладчыкаў, у тым ліку і сваёй працы. Я разумею, што не ўсе могуць вывучыць мову, але тым не менш мне проста хацелася б, каб у свеце было больш перакладчыкаў, якія робяць сваю працу якасна, а не так, як рускі перакладчык Yellow Face, на жаль. І штосьці я ўжо зусім далёка адышла ад тэмы, трэба вяртацца, і калі адказваць на пытанне, то мне падаецца, што я не адчуваю асаблівай розніцы у пераважнай большасці выпадкаў. Я не адчуваю нейкага спрашчэння. Калі проста чытаць кнігу у адрыве ад думак пра арыгінал. Мне, дарэчы, і пра Yellow Face гэта казалі, што калі чытачы не ведаюць арыгінальны тэкст, і чытаюць яго толькі па-руску, што яны і не заўважаць, што пераклад нейкі дрэнны. Я не ведаю, вось у выпадку менавіта з Yellow Face я шчыра не ўяўляю, як такое можа быць, бо гэты тэкст нават у адрыве ад таго, што ён абсалютна не перадае арыгінальны тэкст. Я не кажу там пра нейкія памылкі, якія ён робіць кшталту, перакладаючы слова ноутбук, як ноутбук, ангельскае слова, як ноутбук па-руску, замест таго, каб перакласці гэта як нататнік, ну, сэнсе блакнот ці запісная кніжка. І вось гэта мы апусцім усе памылкі, таму што чытаючы гэты тэкст толькі па-руску, ты не будзеш ведаць, што там ёсць памылка. Але праблема ў тым, што гэты тэкст нават па-руску напісаны настолькі дрэнна, што ты не можаш зразумець яго, пісаў, перакладаў чалавек, які карыстаецца лексікай гопнікаў серабранкі, або часам ён, наадварот, спрабуе гэты тэкст нейкімі такімі упрыгожваннямі аздобіць, для чаго таксама незразумела, дапісваючы там нейкія моманты, якіх там папросту няма. Таму, вось чытаючы такі тэкст, я бачу, што аўтар, наадварот, яго ускладняе, а не спрашчае. Ён
не пакідае яго такім, як ён у арыгінале, ён яго не спрашчае там для нейкага большага разумення чытачамі, хаця гэта нейкае глупства, а ён яго нагрувашчвае дадатковымі непатрэбнымі сэнсамі, дадатковымі непатрэбнымі афарбоўкамі. І калі у арыгінале у аўтаркі напісанае нейкае простае слово, ён, такі-небудзь просты дзеяслоў кшталту сказала, зразумела, што ў ангельскай мове пастаянна сустракаецца проста гэтае set, і калі ты перакладаеш на рускую, на беларускую мову, ты можаш гэта неяк упрыгожыць кшталту запытала, удакладніла, пасмяялася ці што-небудзь такое. Але тут бываюць моманты, калі проста гэта па-за межамі дабра і зла. Таму мне падаецца, што я не заўжды заўважаю гэтую розніцу, але ёсць такі момант, я заўважыла, што калі я чытаю кнігу на няроднай мне мове, калі я чытаю па-польску ці па-ангельску, то я як быццам бы чытаю больш уважліва. Таму што калі вы чытаеце на роднай мове, я думаю, што вы таксама заўважалі такую асаблівасць. Вы можаце пераскокваць праз радкі, вы можаце чытаць неяк па дыяганалі, вы схопліваеце тэкст, асабліва калі кніга не вельмі цікавая, вы сапраўды можаце проста скакаць па радках, пераскокваючы там нават праз старонкі. І ўсё роўна вы схопіце агульную ідэю, нейкі агульны настрой, сюжэт гэтага тэксту. Але калі вы чытаеце яго на няроднай вам мове, на якой вы, здаецца, ўжо даволі вольна пачуваецеся ў сэнсе чытання, ў плане чытання, таму што я разумею, што чытаць нашмат прасцей, чым гаварыць. І калі вы чытаеце тэкст, напрыклад, па-ангельску, то вы ўжо так не робіце. Прынамсі я так не раблю, я не пераскокваю праз радкі, я чытаю кожнае слово вельмі уважліва, і таму мне часам падаецца, што менавіта праз гэтую дадатковую нейкую працу, дадатковыя высілкі, я кнігі прачытаныя па-ангельску, нават калі яны мне менш цікавыя насамрэч сюжэтна, калі б я іх прачытала па-руску ці па-беларуску, я б, можа быць, так высока іх не ацаніла. А тут, як быццам бы, я цаню тую працу, якую мой мозг прарабіў у дачыненні да гэтай кнігі, і ацэньваю яе вышэй. Вось гэта нейкі такі дзіўны парадокс, нейкія феномены мозгу. Напішыце мне, калі ласка, у каментарях, ці заўважалі вы за сабой такое, што вось кніжку на іншай мове, няроднай вам, вы чытаеце больш уважліва, і як быццам бы больш у яе ўцягваецеся, нават калі насамрэч там на вашай роднай мове вы б яе такое салодай не прачыталі. Я спадзяюся, што на гэтае пытанне я адказала. Карацей, мне падаецца, што не надта я адчуваю розніцу. І другое пытанне ад Яўгена, якое ўжо больш каментарый да адной з кніг, пра якую я расказала ў выпуску. Навеяна ўсімі выпускамі, у якіх Насту бомбіць ад лініі кахання стасункаў герояў. З апошняга «Вулканы, любовь і прочие бедствия». Чаму апісанне падобных ненармальных адносін разглядаецца як недахоп кніжкі аўтара? Твору ж патрэбны канфлікт. На падставе «Жылі доўга і шчасліва і памерлі ў адзін дзень» шмат не напішаш. Здаецца, падобныя апісанні не маюць мэты і закласці ролевую мадэль для чытачоў, хутчэй наадварот, асцерагаюць ад падобнага. Вось адразу відаць, што пісаў рацыянальны мужчына. Даруйце мне такія гендерныя стэрэатыпы, гэта хутчэй жарт, але сэнс у тым, што, на жаль, большасць літаратуры такога рамантычнага кірунку, у якой апісаныя стасункі акурат нездаровыя, аб'юзіўныя, нейкія ненармальныя. Дык вось, большасць літаратуры, у якой такое апісваецца, акурат вельмі часта становіцца ролевай мадэллю для жанчын, якія гэтыя кнігі чытаюць. Неважна, якога яны ўзросту, зразумела, што пераважна для дзяўчат падлеткавага ўзросту ці для нейкіх маладых дзяўчат. Я ведаю гэта паводле назіранняў за кніжным светам і паводле папулярнасці пэўнай літаратуры. Ёсць літаратура такога кшталту, якую я не чытаю, гэта нейкія эратычныя творы, але не з такімі падрабязнымі апісаннямі эратычных сцэн, а менавіта з такімі лёгкімі намёкамі, але часцей за ўсё там акурат апісваюцца ненармальныя аб'юзіўныя стасункі, розныя вось гэтыя тропы ад нянавісці да кахання і гэтак далей. І звычайна мэтавая аўдыторыя гэтай літаратуры гэта акурат вось такія дзяўчаты, якія, чытаючы гэтыя кнігі, поўныя нейкага дынамізму, поўныя нейкіх такіх эмацыянальных сцэн. Я нават не ведаю, як гэта апісаць. Карацей, яны вось гэты драматызм і вось гэтую меладраму, вось гэтую яркасць успрымаюць як штосьці натуральнае і далей шукаюць, на жаль, гэтага ў жыцці, не разумеючы, што гэта не норма.
І я не адмаўляю ў існаванні падобнай літаратуры, таму што сапраўды гэта не праблема аўтара і не праблема кнігі, што людзі ўспрымаюць іх творы як ролевую мадэль, як нейкі заклік да дзеяння. І калі якая-небудзь там знакамітая польская пісьменніца, знакамітая, я тут раблю лапкі пальцамі, Бланка Ліпінска, яе ж так завуць, здаецца, Ліпінска прозвішча дакладна, якая напісала кнігу 365 дзён з проста жахлівымі апісаннямі акурат такіх аб'юзіўных стасункаў, і яе кніга становіцца суперпапулярнай, і многія дзяўчаты чытаюць яе з вялікім захапленнем. І я думаю, ё-маё, чым вы захапляецеся? І ладно, калі б яны проста, прачыталі і такія, окей, просто цікавая кніжка. Але, многія з іх сапраўды потым шукаюць гэтага і не разумеюць, што часцей за ўсё ў жыцці ўсё адбываецца больш спакойна і акурат больш здаровыя нармальныя стасункі гэта не тыя, ад якіх у вас матылі ў жываце лётаюць. Таму што калі у вас лётаюць у жываце матылі, пачытайце разумныя кніжкі па псіхалогіі, гэта акурат прыкмета таго, што тут штосьці не тое. Таму гэта не праблема аўтара, што людзі кіруюцца прыкладамі з кнігі, таму што калі вы прачыталі кнігу пра, не ведаю, маньяка, серыйнага забойцу, вы ж не абавязкова пойдзеце здзяйсняць все тое, што здзяйсняў ён. Тое ж самае і з любой рамантычнай, эратычнай літаратуры. Не абавязкова, што прачытаўшы такую кнігу, вы таксама пойдзеце шукаць сабе чарговага аб'юзера. Але мая праблема наогул у тым, што мне не вельмі цікава чытаць пра адносіны ў кнігах. Калі гэта якая-небудзь пабочная лінія развіццё стасункаў паміж персанажамі, гэта окей. Але вось чытаць непасрэдна любоўныя раманы, дзе любоўная лінія гэта галоўная лінія ў кнізе, мне гэта не цікава. Мне не хочацца ў гэта пагружацца, я не хачу перажываць за адносіны літаратурных персанажаў больш, чым за свае. Таму я і так рэагую на падобную рамантычную літаратуру так скептычна часам, таму што, проста, магчыма, я не патрабую гэтых канфліктаў, мне, наадварот, хочацца ў кнізе, дзе апісваюцца стасункі, бачыць нармальных здаровых людзей, або, прынамсі, штосьці рэалістычнае, а не тое, што мне даволі цяжка зразумець, як было вось у выпадку з кнігай «Вулкан і любовь і прочие бедствия», дзе жанчына закахалася ў нейкага фотографа, якога яна бачыла там 2 разы ў жыцці, з якім яна перакінулася 3 фразамі, і ўсё, яна гатовая кінуць мужа, з якім яна пражыла вялізнае жыццё доўгае, у іх ёсць агульнае дзіця, ўсё ў парадку, як бы стабільная сям'я, але вось захацелася ёй экстрэму. То бок я разумею, што такое можа быць у жыцці, але гэта не робіць кнігу больш прывабную ў маіх вачах, таму што мне гэта не так цікава чытаць. Таму, гэта ўжо мая праблема, што мне проста не цікава чытаць кнігі пра любоўныя адносіны. Таму я думаю, што я працягну, калі мне будуць трапляцца падобныя кнігі, расказваць пра тое, што кніга мне не спадабалася, таму што там былі апісаныя нейкія нерэалістычныя стасункі. Але зноў жа, я абсалютна цалкам разумею, што гэта мая праблема, а не праблема кнігі. Так што дзякуй вялікі Яўгену за пытанні, якія мяне наштурхнулі на такія разважанні, і таксама дзякуй Яўгену за прыпіску ў канцы паведамлення, што мой падкаст для яго адзіны, які ён слухае ўсе выпускі. Гэта сапраўды вельмі прыемна. Далей Зміцер задае вельмі балючае пытанне. Прычым балючае не толькі для мяне, але і для некаторых маіх блізкіх, якія таксама слухаюць гэты падкаст. Так што, Мікіта, закрывай вушы ці праматай падкаст наперад, таму што зараз табе будзе балюча. А пытанне ад Змітра наступнае. Ці існуюць беларускамоўныя кнігі Фрэнка Герберта «Дзюна» і ці плануецца іх выданне? Магчыма, яны і існуюць, але мы пра іх не ведаем. Я маю на ўвазе, што афіцыйна «Дзюна» на беларускую мову не перакладалася і не выдавалася. Правы на выданне гэтага цыклу Фрэнка Герберта ці хаця б на адну з кніг з першых не купляліся, і, адпаведна, гэтай кнігі ў нас няма. Але цалкам верагодна, што нейкія фанаты-актывісты перакладалі для сябе ці на якія-небудзь форумы выкладвалі, але, адказваючы на пытанне, беларускамоўных кніг менавіта няма. І гэта чаму балюча, таму што гэта адна з тых кніг, якую мне вельмі хацелася б мець па-беларуску, бачыць па-беларуску. Адна з тых кніг з мільёна проста з майго бясконцага спіса. Хачу, каб гэта было па-беларуску, і невядома, ці будзе калі-небудзь, але гэта такая
балючая тэма, паколькі ў сувязі з выхадам фільма, ўжо нават 2 фільмаў, гэтае пытанне зноў актуалізавалася, што вельмі хацелася б выдаць Дзюну па-беларуску, тому што гэта сапраўды варты ўзор класічнай фантастыкі, а як вы ведаеце, калі вы чытаеце Белліт і слухаеце мой падкаст, што фантастыка, фэнтэзі — гэта тыя літаратурныя жанры, якія ў беларускай літаратуры не вельмі развітыя ў арыгінальнай беларускай літаратуры. Так, у нас ёсць свае аўтары фантастыкі, але іх не так шмат. І гэта не такія яркія творы, якія вось можна паставіць у адзін шэраг з нашай, не ведаю, рэалістычнай літаратурай. Ну і таму тое, што нам застаецца, гэта перакладаць нейкія творы замежнай класікі ці замежнай сучаснай фантастычнай літаратуры, што таксама ў нас адбываецца не вельмі часта. Ужо сёння мы з вамі пагаварылі пра Яраслава Акшэндовіча трошкі, праўда, з даволі сумнай нагоды, але ўжо зусім хутка ў нас у выдавецтве Янушкевіч выйдзе 3-я кніга. Калі вы чакаеце працяг гаспадара ледзянога саду, то 3-й том будзе ўжо зусім хутка. Ну а выданне Дзюны — гэта штука даволі дарагая, таму што, па-першае, першая кніга, хаця б мець першую кнігу, яна вельмі аб'ёмная, то бок гэта вялікія сродкі, якія пойдуць на пераклад гэтай кнігі, плюс гэта ж трэба яшчэ знайсці добрага перакладчыка, якому гэта было б цікава, які б узяўся за гэта, таму што гэта кніга даволі няпростая. Ну і зноў жа, раз гэта кніга аб'ёмная, то друк яе таксама пацягне на пэўную суму немалую, плюс таксама на выданне гэтай кнігі яшчэ трэба купляць аўтарскія правы, і гэта таксама, улічваючы папулярнасць гэтай кнігі ў наш час, можа каштаваць пэўных вялікіх грошай. Ну і выданне гэтай кнігі можа каштаваць сапраўды вельмі вялікіх сродкаў і будзе каштаваць вельмі вялікіх сродкаў. Таму у такіх выданнях вельмі добра мець нейкага інвестара ці спонсара, які можа ці цалкам, ці часткова прафінансаваць гэтую кнігу ці дапамагчы ёй выйсці, і гэта таксама складана. Так што, калі у вас шмат грошай, калі вы вялікі фанат Дзюны, вы ведаеце, куды несці гэтыя грошы. Я жартую, зразумела, але у гэтым ёсць і доля праўды. Я ўжо вам расказвала ў адным з выпускаў падкаста, здаецца, у кніжным клубе, што сапраўды ёсць такая опцыя, калі вы хочаце прыспешыць выданне нейкай кнігі па-беларуску, ці вы хочаце, каб вось выйшла нейкая ваша улюбёная кніга, то і вы маеце на гэта сродкі. Вы можете просто прыйсці ў выдавецтва і стаць інвестарам гэтай кнігі. Гэта, насамрэч, усё даволі проста робіцца. Так што фанаты Дзюны, багатыя фанаты Дзюны, мы вас чакаем. Ну і далей не пытанне, а хутчэй каментарый ад Уладзіміра, кодавае слова мяў, і там таксама былі і пытанні, але яны ўжо ўсе вырашыліся, таму я зачытаю толькі каментарый, які складаецца з 2 частак. Прывітанне, Наста. Асобны дзякуй за вяртанне чытацкіх дзённікаў. Калі на вуліцы ідзе дождж, а трэба ісці бегаць, прапускаць нельга хутка забег на 100 кіламетраў. Кожны падкаст тваім голасам даражэй золата, бо ў такое надвор'е ён можа сагрэць знутры лепш, чым уся вонкавая экіпіроўка. У мінулым падкасце ўзгадвалі сусвет Гары Потара і асаблівае пачуцце людзей, якія ўпершыню знаёмяцца з ім па-беларуску. Менавіта для мяне такім сусветам стане творы Толкіна і Сапкоўскага. Знайсці б яшчэ меч на канаванне. Напэўна, другі па колькасці запыт у дырэкце кнігаўкі. Ну, слухайце, не толькі ў дырэкце, насамрэч. Дзякуй вялікі за добрыя словы. Я пабачыла хутка забег на 100 кіламетраў, трохі жахнулася. Мая павага проста. Ну і калі вяртацца да пытання кніг, то я зайздрошчу, што сусвет Толкіна для вас упершыню адкрыецца па-беларуску, таму што і Гары Потара, і Толкіна я чытала па-руску першы раз, а тут цяпер мы маем такую раскошу, магчымасць чытаць гэта па-беларуску. Сапкоўскага вось так. Сапкоўскага я буду таксама ўпершыню чытаць па-беларуску, хаця я чытала першую кнігу па-польску і па-беларуску, таму можна лічыць, што я спачатку ў арыгінале дакранулася да гэтага свету, але ўжо ўсе астатнія часткі я збіраюся чытаць па-беларуску. Наконт мяча на канаванне. Я вам трошкі раскрыю інсайдерскай інфармацыі, магу сабе гэта дазволіць. Рэч у тым, што мы ўжо даўно плануем перавыданне 3 першых частак Ведзьмара, таму што мы выдалі 4-ю і сутыкнуліся з тым, што за гэты час да нас дадалося шмат чытачоў, якія раней, напрыклад, там да 20-го года, не сачылі за творчасцю выдавецтва наогул, і, можа быць, нават там і да 23-го, да 24-го года, і яны не ведалі, што ў нас выходзілі такія кнігі. І, адпаведна, у той час, калі яны выходзілі, яны іх не купілі.
Ну а цяпер, калі выйшла 4-я кніга, людзі, можа быць, упершыню даведаліся пра існаванне выдавецтва Янушкевіч і такія, у сэнсе 4-я, а дзе ўзяць папярэднія 3. Стандартная сітуацыя, і таму мы вырашылі перавыдаць, таму што ёсць проста неверагодны велізарны попыт, мы вырашылі перавыдаць усе часткі у дадатак да 4-й. Таму дзесьці ў раёне 20 жніўня будзе перавыданне першых 3 частак з цыклу «Вядзьмар». Дзесьці гэта адбудзецца 20 жніўня на мой дзень народзіну, абсалютна выпадкова, чыстае супадзенне. Таму калі вы збіраліся траціць свае грошы на штосьці іншае, можа быць, вы перадумаеце і патраціце іх на сапраўды важныя рэчы, напрыклад, на 1-ю і 2-ю, 3-ю частку «Ведзьмара». А то вось гэта ўсе адпачынак летам, гэтае мора, каму яно трэба, калі ёсць «Вядзьмар». Таму спадзяюся, што для фанатаў Сапкоўскага ці для тых, хто хоча стаць фанатам, але пакуль што не можа, таму што няма 3 першых кніг па-беларуску, гэтая навіна будзе радаснай. Ну і працяг каментарыя ад Уладзіміра. Ну і, канешне, я чакаю сустрэчы з творчасцю Кінга. Пакуль увесь мой досвед абмяжоўваецца не вельмі ўдалым перакладам на рускую мову, не вельмі ўдалага твора, які я прачытаў у дзяцінстве. Пасля, канешне, было шмат якасных і не вельмі экранізацый, але кнігі гэта ўсё-такі іншае. І да гэтага каментарыя Уладзіміра мне хочацца, па-першае, выказаць велізарную падзяку ўсім тым людзям, якія ў гэтую пятніцу прыйшлі на сустрэчу са мной, каб пагаварыць пра пераклад ззяння. У нас у кнігаўцы цяпер адбываецца такая штука, якая называецца кніжны клуб гутаркі з перакладчыкамі, і мы перакладчыкі, прадстаўляем там свае свежыя пераклады. Наступная сустрэча запланаваная з перакладчыкам Толкіна Ігорам Куліковым і з перакладчыцай «Ведзьмара» Кацяй Маціеўскай. Я вам потым дадаткова раскажу, якія гэта будуць даты. Ужо вядома, што 10 і 17 жніўня, але больш інфармацыі з часам, з нейкімі цікавосткамі будзе трошкі пазней. І вось першая сустрэча абкаталі, так сказаць, фармат на мне, і я была шчыра сцешаная тым, што людзі прыйшлі, што прыйшоў хоць хтосьці, некаторыя людзі нават з Беластоку ехалі дзеля гэтай сустрэчы, гэта проста асабліва прыемна. І вось у межах гэтай сустрэчы мы акурат гаварылі пра рускія пераклады Стывена Кінга і пра тое, што Стывен Кінг у нашы шыроты беларускія прыйшоў акурат у рускіх перакладах, там яшчэ ў 90-е, 2000-е, і многія беларускія чытачы, людзі, якія цяпер сябе могуць назваць фанатамі Стывена Кінга, яны адкрывалі для сябе гэтага аўтара часцей за ўсё менавіта ў не самых якасных рускіх перакладах. І я чула вельмі шмат гісторый пра тое, як людзі чыталі Кінга ўпершыню па-руску, разумелі, што гэта нейкае гаўно, яны не хочуць гэта чытаць, і кідалі. А потым, напрыклад, ім трапляла ў рукі ўжо там нейкім сталым узросце кніга ў арыгінале, яны нарэшце там вывучылі англійскую мову і змаглі прачытаць Кінга па-англійску, і яны разумелі, што, гэта ж класна, а што было не так вось там 10-15 гадоў таму, а не так быў Віктор Вебер, перакладчык Стывена Кінга, самы папулярны. Вось мы шмат пра гэта гаварылі, і якраз на сустрэчы быў хлопец, які расказваў, што менавіта так і адбылося з ім, ён прачытаў, ён рабіў там некалькі спроб, ён прачытаў кнігу па-руску, яму не спадабалася, але цяпер ён акурат чытае беларускі пераклад ззяння, і яму вельмі падабаецца. І ён разумее, што хутчэй за ўсё тая кніга, якую ён калісьці чытаў па-руску, праблема была не ў ёй, а праблема была ў яе перакладзе. Таму я цалкам разумею тое, пра што піша Уладзімір, што не вельмі ўдалы пераклад на рускую мову калісьці яму трапіўся ў дзяцінстве. Таму я спадзяюся, што беларускі пераклад вам спадабаецца больш, і таксама спадзяюся, што беларускія пераклады Кінга будуць з'яўляцца ўсё новыя і новыя. Ну і на гэтай аптымістычнай ноце маёй асалоды і майго задавальнення ад мерапрыемства мы пяройдзем уласна да сённяшняга выпуска, хаця я на пытанне адказвала паўгадзіны. Зараз яшчэ гадзіну будзе выпуск, нармальна. Стандартны класічны выпуск падкаста «Белліт» больш за гадзіну. Я думаю, што вы не супраць, я таксама. І сёння ў 128-м выпуску падкаста вас чакае чорны гумар ад супрацоўнікаў пахавальнай канторы, прыгоды кандуктаркі грамадскага транспарту, гісторыя кілера, які сабраўся на пенсію, і страшная гісторыя пра адваротны бок славы. І пачну я з самага вясёлага і пазітыўнага твора, пра які вам ужо расказвала, але гэтага мала.
пра гэтую кнігу гавораць недастаткова і наогул. Мы з суполкі сведкаў Зінаиды Юрьевны несем вучэнне про эту потрясающую женщину у массы, бо в большинстве своем эти массы очень безразличны и необразованы. А вот Зинаиде Юрьевне ёй не безразлично, понимаете? И вообще вот ёй больше за всех надо. Вот и она увязывается ў розныя гісторыі, а мы потом про это читаем. Вот. Насамрэч камунікацыя на трасянцы гэта сапраўднае мастацтва. Я не ўмею рабіць гэта вельмі доўга, таму я здаюся і далей як слабак працягваю звычайна. І калі вы падпісаныя на мой Patreon, то вы ўжо чулі, хутчэй за ўсё, 6-й выпуск Patreon Special. Гэта чытацкі дзённік, у якім я акурат чытала, дакладней перачытвала гэтую кнігу. Ну і калі вы не падпісаны на мой Patreon, то што вы как не родныя, ну правда, ну. Спасылачка на падпіску будзе ў апісанні да гэтага выпуска. Ну і таксама прыкладна разам з гэтым выпускам для ўсіх на Патрэоне мусіць з'явіцца новы ўжо 6-й выпуск чытацкага дзённіка, дзе я чытаю дэбютны раман Сашы Філіпенкі «Былы сын» у беларускім перакладзе ад выдавецтва Гутенберг. Таму калі вам цікава, то далучайцеся, гэта і падтрымка падкасту, і вам дадатковы унікальны контент. Ну і вяртаючыся да Зінаиды Юрьевны, скажу, што ў чытацкім дзённіку я расказала пра гэтую кнігу больш падрабязна, а тут проста коротка пастараюся вас натхніць на чытанне гэтай кнігі, якая летась выйшла ў нашым выдавецтве нарэшце ў папяровым выглядзе. Таму што некалькі гадоў таму, здаецца, ў 19-м годзе, гэтая кніга выходзіла электронная, дакладней, не зусім так. Гэта зборнік зараз папяровы, які складаецца з 3 дэтэктыўных аповесцяў. А калісьці ў электронным выглядзе спачатку выйшла першая аповесць, якая называлася «Я прыйду за табой у аўгусце», адпаведна ад гэтага твора і атрымаў назву зборнік. І таксама потым выйшла даволі хутка другая аповесць, якая называлася «Сакрэт фірмы». Ну а потым аўтарка дапісала яшчэ адзін твор, які называецца «Не смотры ў глаза краснаму воўку», і ўжо з гэтым дадатковым творам, які не публікаваўся ў электронным фармаце, кніга выйшла на паперы. І цяпер мы маем 3 аповесці пра Зінаиду Юрьевну у адной кнізе, і я вельмі моцна спадзяюся, што аўтарка не спыніцца і што Зінаида Юрьевна стане нашай, не ведаю, міс Марпл, Эркюлем Пуаро, Харі Холле, якія яшчэ знакамітыя дэтэктывы вам прыходзяць у галаву. Але Зінаида Юрьевна будзе такой дэтэктыўкай, як ужыць слова дэтэктыў у сэнсе чалавека у фемінітыве. Дэтэктыўшчыца гэта пісьменніца, якая піша дэтэктывы. Вось гэта, канешне, складаная лінгвістычная задачка. Пішыце ў каментарыях, як назваць, як прыдумаць фемінітыў да слова дэтэктыў. Некая паэзія атрымліваецца. Ну і карацей, у нас ёсць 3 аповесці, якія аб'яднаныя паміж сабой асобай Зінаиды Юрьевны, кандуктаркі грамадскага транспарту, якой, ну, штосьці трошкі больш за 40, таму што ў яе ўжо даволі дарослы сын, які ўжо нават мае жонку. І ў яе ёсць муж Толік. Яна працуе сабе спакойненька ў сваіх аўтобусах, тралейбусах, катаецца па розных маршрутах, пераважна гэта Чыжоўка, Шабаны, вось усе гэтыя раёны, наш цудоўны, мой цудоўны улюбёны завадскі раён, хаця я з Ленінскага, але тым не менш шмат часу праводзіла і ў тых мясцінах, дзе дзейнічае наша гераіня. І ў першай аповесці яна расследуе забойства мужчыны, якога знаходзіць у сваім аўтобусе. І гэта, мабыць, мой улюбёны твор з усёй гэтай кнігі, таму што ён вось па спалучэнні цікавага захапляльнага сюжэту і гумару, вось, ну, гэта проста ідэальная комба, таму што сапраўды цікава сачыць за гэтым творам, там усё на сваім месцы, усе дэталі яны потым стрэляць, яны да чагосьці прывядуць, там яна нічога не піша лішняга, і гэтыя творы, яны не вельмі аб'ёмныя. 3 гэтыя аповесці, гэта такая зусім кароткая кніжачка на 10-200 сторонак, але тым не менш, яна вельмі ўдала закручвае інтрыгу і потым яе раскручвае, раскрываючы нам усе таямніцы, якія, зразумела, я вам тут раскрываць не буду. У другім творы у нас ужо большую частку твора дзейнічае іншы персанаж, хлопец, які нечакана атрымаў такую цікавую прапанову працы, у яго там трошкі не складваецца ў жыцці, яго звольнілі з іншай працы, ён расстаўся з дзяўчынай і цяпер шукае нейкую працу, але паступова пачынае трохі каціцца ў нейкую бездань алкагалізму, самабічавання і гэтак далей.
Але ён знаходзіць такую працу, на якой яму нічога не даводзіцца рабіць, але разам з тым яму за гэта плацяць грошы. Вось у гэтым і заключаецца той самы сакрэт фірмы, як гэта можа адбывацца, але потым у сюжэт уступае Зінаіда Юр'еўна, якая ўсё разрульвае і дапамагае хлопцу выбрацца з такой вельмі няпростай сітуацыі, у якую ён трапіў. Но зноў жа таксама без спойлеру. І ў нас ёсць трэцяя гісторыя, у якой ужо галоўная гераіня зноў Зінаіда Юр'еўна. Падзеі адбываюцца вакол чыжоўскага заапарку і звязаныя ў тым ліку з некаторымі насельнікамі гэтага заапарку. Не буду вам раскрываць усе таямніцы, але тут зноў Зінаіда Юр'еўна вядзе такое сваё класічнае расследаванне. І гэты твор больш падобны акурат да першага твора. Калі сакрэт фірмы ён быў ужо трошкі іншы, то тут мы вярнуліся да класічных расследаванняў Зінаіды Юр'еўны. І такім чынам не хачу паглыбляцца ў гэты твор больш, таму што вельмі шмат расказала пра яго ў чытацкім дзённіку, але проста хачу вам параіць гэтую кнігу як цудоўнае пазітыўнае чытанне, прытым вельмі актуальнае, таму што, напрыклад, у апошнім творы мы можам адсочваць усе прыкметы нашага часу, таму што сын Зінаіды Юр'еўны з'ехаў у Польшчу. Яна камунікуе з ім праз месенджеры, і там вельмі шмат такіх актуальных палітычных думак, закладзены ў вусны звычайнай беларускай жанчыны. Таму гэта твор, які не павярхоўны у тым сэнсе, што ён закранае вельмі важныя праблемы беларускага грамадства ў наш час. Там вельмі шмат такіх трапных і дасціпных разважанняў, якія, тым не менш, пакладзеныя ў такую форму больш вясёлую, нейкую гумарыстычную. Таму гэта ўспрымаецца вельмі лёгка, і таму гэты твор можна прачытаць і як штосьці проста забаўляльнае, абсалютна не задумваючыся над нейкімі складанымі палітычнымі пытаннямі, але разам з тым апошні твор, напрыклад, ён такі найбольш кранальна шчымлівы, нягледзячы на тое, што гэта па-ранейшаму неверагодна смешна, але ўсё роўна гэта у такім добрым сэнсе шаблонным прымушае задумацца. Таму калі вы яшчэ не знаёмыя з Зінаідай Юр'еўнай, то што вы наогул робіце? І як там вашае жыццё? Як там вось гэты свет без наркотыкаў закрэслена без Зінаіды Юр'еўны? Мы ўжо перавыдалі гэтую кнігу, яна зноў даступная ў продажы, таму што даволі хутка раскупаецца наклад. Сапраўды гэтая кніга папулярная, і яна стала ўжо ў пэўнай ступені такой народнай, такі народны дэтэктыў, які, мне падаецца, не пакідае раўнадушным людзей, няснобаў, якія лічаць, што трасянка гэта нармальна. Я забыла папярэдзіць, што з большага гэты творы напісаныя на трасянцы. У сакрэце фірмы трошкі ёсць па-беларуску чыста і па-руску, але з большага ўсё астатняе гэта трасянка, і таму калі у вас няма ніякай пагарды да трасянкі, што трасянка гэта божа, фу, як нізка, гэта тое, што псуе нашу беларускую чысцюткую мову, на якой размаўлялі Купала, Колас і Багушевіч. Карацей, калі вось вы не такі чалавек, то я думаю, што для ўзняцця настрою гэтая кніга вам заляціць абсалютна ідэальна. Так што я прыйду за табой у аўгусце. Каміла Цень, загадкавы псеўданім. Мы ўсё яшчэ не ведаем, хто гэта, але ўсё яшчэ не пакідаем надзеі аднойчы даведацца. А з іншага боку, а навошта? Гэта такі класны, прыгожы вобраз, і я злавіла сябе на думцы, што насамрэч я не хачу ведаць, хто гэта, бо калі гэта хтосьці невядомы, просто чалавек прыдумаў сабе прыгожы псеўданім і напісаў твор, ну, класна. Калі гэта хтосьці вядомы, то мне падаецца, гэта можа сапсаваць уражанне ад твора, калі адкрыецца, напрыклад, што гэта напісаў, там, я не ведаю, Валерый Гапеев, першы чалавек, які прыйшоў мне ў галаву, ці Альгерд Бахарэвіч. Ну, зразумела, што мы будзем ужо гэтыя творы ўспрымаць праз прызму творчасці гэтых аўтараў, што гэтаму твору абсалютна не трэба. Так што няхай у жанчыне мусіць быць вось нейкая разыначка, загадка, таямніца, вось няхай яна і застаецца. Нават калі потым акажацца, што гэтыя творы напісаў мужчына. Ну а цяпер ад такога больш светлага і пазітыўнага гумару мы перайдзем да рамана, у якім гэты гумар больш чорны, нават змрочны, таму што ў тыя часы, калі жылі персанажы гэтай кнігі і з той працы, якую яны мелі, толькі чорны гумар і трымаў іх у цвярозым розуме і не даваў канчаткова паехаць галавой.
Зараз мы пагаворым пра самы філасофскі, згодна з анатацыяй, раман Рэмарка, які называецца «Чорны абеліск». Кніга гэтая летась выйшла ў нашым выдавецтве Янушкевіч. І мне падаецца, што зараз рыхтуйцеся да таго, што шмат часу будзе прысвечана ў падкасці гэтай кнізе, таму што мне хочацца разабраць яе вельмі падрабязна, бо я прачытала гэты твор зусім нядаўна, я ў сторыс дзялілася цытатамі з яго, і я была вельмі рада даведацца, што многія людзі менавіта пасля маіх цытат пайшлі купляць гэтую кнігу. Я спадзяюся, што кніга ў выніку вас не расчаруе, таму што асабіста для мяне пакуль што гэты твор уваходзіць у топ прачытаных за гэты год кніг і таксама у топ-3 раманы Рэмарка побач з «Трыумфальнай аркай» і «Іскрай жыцця». Але наогул вельмі складана раіць гэтую кнігу ў такі час, таму што мне падаецца, ёсць нешта такое садамазахісцкае у тым, каб чытаць у наш час ваенную прозу. І нават калі падзеі рамана разварочваюцца не непасрэдна ў часы вайны, а у пасляваенны, дакладней, у гэтым выпадку міжваенны час. Але персанажы яшчэ не ведаюць пра тое, што іхні час міжваенны, яны акурат яго ўспрымаюць пасляваенным. Мір на зямлі. Ніколі пра гэта не казалі больш і ніколі не рабілі для гэтага менш, чым у наш час. Ніколі не было больш ілжывых прарокаў, больш фальшу, больш смерці, больш разбурэнняў і больш слёз, чым у наша стагоддзе. 20-е. Стагоддзе прагрэсу, тэхнікі, цывілізацыі, масавай культуры і масавых забойстваў. Такімі словамі свой раман пачынае Рэмарк, і ведаеце, самае страшнае, што 21 стагоддзе вось ад гэтага апісання не адстае і нават у чымсьці далучаецца. І гэты раман быў апублікаваны ў 1956 годзе, і ён даволі моцна адрозніваецца ад больш вядомых твораў Рэмарка, паколькі падзеі ў гэтым творы адбываюцца ў Германіі пасля Першай сусветнай вайны ў перыяд гіперінфляцыі 20-х гадоў. І гэта той момант, калі перад тым, як расказаць вам уласна пра сам раман, я хачу трошкі паглыбіць вас у гістарычны кантэкст, у эпоху, у якой адбываліся падзеі ў творы, таму што гэта вельмі важна для разумення гэтага твора, бо тая самая гіперінфляцыя стане адной з галоўных тэм гэтага твора і адной з галоўных тэм для жартаў у гэтым творы. «Падзякуй Богу, што заўтра нядзеля», кажа ён, «не будзе новага курса долара. Адзіны дзень, калі інфляцыя сціхае. Бог не падазраваў, што ствараў нядзелю для гэтага». У рамане гіперінфляцыя ў Германіі ў пачатку 20-х гадоў служыць такім вельмі важным фонам для апавядання, таму што яна адлюстроўвае эканамічныя і сацыяльныя ўзрушэнні таго часу. І гэтая гіперінфляцыя наогул была адным з наймацнейшых і вельмі сумна вядомых выпадкаў нестабільнасці грашовай сістэмы ў гісторыі. А як людзі спраўляюцца з нейкімі цяжкімі сітуацыямі ў жыцці? Зразумела, што вельмі часта гэта адбываецца з дапамогай гумару. І таму ўзнікалі жарты накшталт наступнага, які піша Рэмарк. «Курс долара як смерць, ты не можаш яго пазбегнуць». І чаму ж наогул узнікла гэтая праблема з інфляцыяй? Рэч у тым, што Германія ў тыя часы змагалася з эканамічнымі наступствамі Першай сусветнай вайны, бо Версальскі дагавор наклаў на Германію вялізныя рэпарацыі, і гэта, зразумела, пагоршыла яе фінансавае становішча. Ну а чо, самі вінаваты, яны самі ўсё гэта стварылі сабе. Ну і каб выканаць вось гэтыя свае абавязацельствы і пакрыць ваенныя даўгі, нямецкі ўрад пачаў друкаваць вялізныя сумы грошай. Запусціў, так сказаць, друкарскі станок. І гэтая практыка, зразумела, шкодная, вельмі хутка абясцэніла нямецкую валюту. Вартасць нямецкай маркі вельмі рэзка ўпала, цэны пачалі падвойвацца, яны падвойваліся кожныя некалькі дзён, і так у выніку ў лістападзе 1923 года абменны курс складаў, толькі задумайцеся, за $1 США вам трэба было аддаць 4,2 трыльёны марак. Я ў адным з выпускаў расказвала вам, што вельмі цяжка уяўляю сабе нейкія вялікія сумы. Вось проста 4,2 трыльёны марак. Гэта колькі ў грузавіках, колькі ў футбольных палях, гэта проста колькі грошай. Ну і такім чынам зразумела, што гіперінфляцыя вельмі сур'ёзна паўплывала на паўсядзённае жыццё, і людзям у прамым сэнсе літаральна былі патрэбныя тачкі грошай. Сапраўды у кнізе гэта абсмейваецца, што чалавек карыстаўся тачкай для таго, каб перавозіць грошы. Ім былі патрэбны гэтыя тачкі грошай, каб купіць проста тавары першай неабходнасці. Іх зберажэнні былі літаральна знішчаныя, таму што які сэнс? Ты назбіраў нейкія грошы, а яны ўжо нічога не каштуюць. Пенсіі таксама сталі бескарыснымі. І звычайнай справай для тых часоў стаў бартэр, таму што прасцей было штосьці абмяняць, чым купіць гэта за грошы. Ну і тут я плаўна падводжу вас ужо уласна да сюжэту рамана. У нас ёсць галоўны герой Людвіг, ён ветэран вайны, які спрабуе знайсці сваё месца ў грамадстве, якое моцна пацярпела ад наступства вайны.
і Людвіг працуе ў кампаніі па вырабе надмагілляў. І вось чорны абеліск, які згадваецца ў назве рамана, гэта адзін з тых тавараў, адзін з тых абеліскаў надмагілляў, якія яны ў сваёй канторы ніяк не могуць прадаць. І гэты абеліск становіцца такім сімвалам смутку ў грамадстве і такога ўсёпранікальнага пачуцця страты. І праз перажыванне Людвіга Рэмарк у гэтым рамане даследуе расчараванне і роспач, якія адчувалі многія немцы, нават большасць немцаў у той час, калі спрабавалі шукаць сэнс у свеце, разбураным вайной. І вось гэтую самую гіперінфляцыю Рэмарк выкарыстоўвае ў рамане, каб праілюстраваць пачуццё расчаравання і нестабільнасці, якое адчувала насельніцтва Германіі. Бо персанажы рамана неяк спрабуюць зразумець усю абсурднасць іх эканамічнай сітуацыі і разважаюць пра тое, як традыцыйныя каштоўнасці і ўпэўненасць у сабе былі разбураныя вось гэтым фінансавым крызісам. І зразумела, што гіперінфляцыя гэта не адзіная тэма, якая закранаецца ў рамане, гэта проста такі фон і спосаб перадаць разгубленасць людзей пасля ўсяго таго, што адбылося. І вось тут акурат варта згадаць, што ж адбылося. І таму другая тэма, якую ўздымае Рэмарк у гэтым рамане, гэта вайна. Вайна гэта змяніла. З 1914 года мы жывём абрыўкамі розных жыццяў. Яны не сумяшчаюцца, і мы не можам іх сабраць у цэлае. Прачытаўшы вось гэтыя радкі, я зірнула на вокладку, каб упэўніцца, што я дакладна чытаю раман Рэмарка, які выйшаў у сярэдзіне мінулага стагоддзя. Таму што мне падаецца, што гісторыя сапраўды рухаецца вельмі спіральна і вельмі моцна адгукаюцца многія радкі гэтай кнігі. І тэма вайны ў рамане раскрываецца праз розныя аспекты. Напрыклад, як пытанне заканамерныя псіхалагічнай траўмы і расчаравання. Першае, з чым прыходзіш ты пасля вайны, гэта псіхалагічная траўма. І героі рамана акурат адчулі на сабе вось глыбокі ўплыў гэтай вайны, і псіхалагічныя шрамы гэтай вайны выяўляюцца ў іх паводзінах і светапоглядзе. І многія з герояў, у тым ліку наш галоўны герой Людвіг, адчуваюць расчараванне і пачуццё поўнай бескарыснасці сябе, таму што вайна разбурыла іх ранейшыя ідэалы і прымусіла пачаць сумнявацца ў сэнсе і мэце жыцця. І таксама вайна разглядаецца праз уплыў яе на паўсядзённае жыццё, што выцякае з папярэдняга. І тут мы вяртаемся да тэмы інфляцыі, таму што эканамічныя цяжкасці – гэта прамое следства вайны. І барацьба за тое, каб проста выжыць, абясцэньванне валюты, абсурднасць усіх фінансавых аперацый, вось гэта ўсё паказваецца як наступствы разрухі ваеннага часу. І ў мяне за акном пачынаецца моцны дождж, магчыма, вы нават будзеце яго чуць. Але калі я зачыню акно, то праз хвілін 10 вы пачуеце, мабыць, мае хрыпы і стогны ад таго, што не хапае паветра. Таму я думаю, што будзем запісваць падкаст далей пад прыемны акампанемент дажджу. Вось так я гэта назаву. Ну і таксама зразумела, што поруч з тэмай вайны ідуць страты і жалоба. Прычым тут страты разглядаюцца ў першую чаргу як фізічныя, у тым сэнсе, што памерлі людзі, героі аплакваюць тых, хто загінуў на вайне. Але таксама тут маецца на ўвазе і страта такая, больш маральна-псіхалагічная, страта маладосці, нявіннасці, нейкай даваеннай стабільнасці. І вось прысутнасць у рамане гэтага надмагільнага бізнесу, назовём гэта так, сімвалізуе вось гэта ўсёпранікальнае пачуццё жалобы і спробу такім чынам прымірыцца з мінулым. Ну і яшчэ адзін вельмі важны аспект вайны – гэта сяброўства і таварыскія адносіны. Бо вайна вельмі моцна змяніла сацыяльныя адносіны і стварыла асаблівыя адносіны паміж тымі, хто падзяліў траўматычны досвед вайны. І адначасова яна ізалявала гэтых людзей ад тых, хто не прайшоў праз гэты досвед, хто яго з імі не падзяляе. І вось гэтая дваістасць выяўляецца ва ўзаемадзеянні паміж ветэранамі, якія знаходзяць суцяшэнне ў кампаніі адзін аднаго, і ў іх адчужэнні ад тых людзей, хто не можа зразумець іх перажыванняў. Ну, прынамсі, яны так думаюць, яны ўпэўненыя, што раз ты там не быў, ты не можаш быць эмпатычным дастаткова, каб мяне зразумець. Гэта зразумела памылковае меркаванне, як мне падаецца, але, можа быць, ім так было лягчэй, сапраўды было лягчэй камунікаваць з тымі людзьмі, якія маюць досвед, амаль ідэнтычны твайму. Зразумела, што нават у людзей, якія былі на вайне, у іх все роўна розны досвед, але тым не менш, для іх гэта было важна, каб чалавек разумеў, пра што яны прайшлі, і толькі з такімі людзьмі яны маглі камунікаваць. Ну, як я ўжо згадала ў пачатку, гэта самы філасофскі раман Рэмарка, і сапраўды наступствамі вайны таксама сталі такія экзістэнцыйныя філасофскія рэфлексіі герояў. Напрыклад, Людвіг вельмі часта на працягу твора пускаецца ў такія глыбокія філасофскія разважанні, напрыклад, пра жыццё, пра смерць, пра стан становішча чалавека.
І жорсткасць і бессэнсоўнасць вайны прыводзяць да больш шырокага асэнсавання існавання свайго ў гэтым свеце і пошуку сэнсу наогул у гэтым свеце, які падаецца вельмі хаатычным. І працуючы ў кампаніі па вырабе надмагілляў, Людвіг увесь час сутыкаецца са смерцю. І вось такое становішча, такая ягоная праца становіцца добрай глебай для развагаў пра смяротнасць, пра сэнс жыцця, пра спадчыну, якую чалавек пакідае пасля сябе. І гэтая тэма атрымлівае далейшае развіццё дзякуючы камунікацыі Людвіга з псіхічна хворымі і з людзьмі, якія паміраюць, што прыводзіць яго да яшчэ большых экзістэнцыйных разважанняў. Ну і што вельмі важна, яшчэ адзін аспект, праз які закранаецца тэма вайны ў гэтым творы, гэта тое, што вайна ўплывае на будучыя пакаленні. Тэма, пра якую ніколі не думаюць людзі, якія распачынаюць войны. Бо змены і разбурэнні ў грамадстве, выкліканыя вайной, ствараюць спадчыну, з якой потым жыць наступным пакаленнем. Гэта і эканамічная нестабільнасць, і змена сацыяльных нормаў, і псіхалагічныя наступствы, якія атрымліваем мы ў спадчыну ад нашых папярэднікаў. Ну і такім чынам, праз прызму вайны мы глядзім на іншыя тэмы ў рамане, якія я пералічыла. І таксама вельмі важна, што нягледзячы на тое, што тэма вайны пастаянна ўздымаецца ў творы, гэта твор не пра гераізм на вайне. Гэта твор, які з'яўляецца такім своеасаблівым антываенным маніфестам, таму што ў вусны герояў Рэмарк укладвае тыя словы, да якіх і нам таксама ў наш час варта прыслухацца, каб не паўтараць памылак папярэдніку. Вайна, якую ў 1918-м ненавідзелі амаль усе салдаты, для тых, хто выжыў, паступова становіцца найбольшай прыгодай жыцця. Яны вярнуліся ў паўсядзённасць, якая, калі яны паўзалі ў акопах, здавалася ім раем. Але вось надышлі будні з іх клопатамі і непрыемнасцямі. І вайна для мужчын стала чымсьці няпэўным, далёкім, аджытым. І з-за гэтага яна міжволі імі прыхарошваецца і скажаецца. Масавыя забойствы сталі прыгодамі, у якіх удалося ацалець. Адчай забыты, пакуты прайшлі. А смерць, якая не зачапіла канкрэтнага чалавека, стала тым, што заўсёды прысутнічае ў жыцці, чымсьці абстрактным. І вось толькі ўслухайцеся ў гэтыя словы, проста наколькі хораша Рэмарк апісаў адну з прычын, чаму ў тым ліку распачынаюцца ўсё новыя войны. Проста жахі вайны з часам забываюцца. Вось так працуюць абарончыя механізмы нашага мозгу, нашай памяці, якія выкрэсліваюць увесь негатыў, пакідаючы толькі гераічныя ўспаміны. Рэмарк піша, што чым страшней было, тым цікавейшыя ўспаміны. І далей ён таксама піша вельмі слушныя словы, якія заканчвае вельмі вядомай цытатай. Дзіўна, думаю я, мы ж не бачылі на вайне так шмат смярцей і ведаем, што больш за 2 мільёны з нас без патрэбы загінулі. Чаму ж мы так рэагуем на одну адзінюсенькую смерць, а пра 2 мільёны ўжо амаль забыліся? Напэўна таму, што адна – гэта заўсёды смерць, а 2 мільёны – толькі статыстыка. Такім чынам, тэма вайны ў чорным абеліску мудрагеліста ўплецена ў раман, фарміруючы персанажаў і іх свет і светапогляд. І Рэмарк выкарыстоўвае наступствы Першай сусветнай вайны для даследавання глыбокіх псіхалагічных, сацыяльных і экзістэнцыйных тэм, робячы вайну вельмі важным фонам для апавядання. Ну і яшчэ адна тэма, якую акрамя вайны, акрамя гіперінфляцыі ў рамане закранае Рэмарк, гэта тэма рэлігіі і маралі. Рэмарк даследуе, як героі шукаюць сэнс і этычныя арыенціры ў свеце, які здаецца хаатычным і несправядлівым. Філасофскія пошукі Людвіга часта прымушаюць яго ставіць пад сумнеў традыцыйныя рэлігійныя перакананні і маральныя кодексы. І ад гэтага ў творы таксама ўзнікаюць жарты. Вось адзін з жартаў проста неверагодна дасціпны. Мне вельмі падабаецца, мне вельмі запомніўся і хочацца расказаць яго таксама вам. Не ігнаруйце мудрасць царквы. Гэта адзіная дыктатура, якая трымаецца на працягу 2000 гадоў. Ну і яшчэ адна з найважнейшых, прынамсі для мяне, асаблівасцяў гэтага рамана, якую я ўжо ўскосна згадвала, гэта гумар. Бо ў рамане гумар адыгрывае вельмі важную ролю, таму што ён ураўнаважвае гэтыя сур'ёзныя тэмы вайны, вось усіх гэтых эканамічных цяжкасцяў і ўсіх экзістэнцыйных перажыванняў персанажаў. І Рэмарк вельмі часта выкарыстоўвае ў творы змрочны гумар і іронію, каб падкрэсліць абсурднасць жыцця, асабліва вось у гэты хаатычны пасляваенны перыяд. Персанажы вельмі дасціпна каментуюць сваё цяжкае фінансавае становішча, я ўжо агучыла вам некаторыя з гэтых жартаў. Яны жартуюць з абясцэньвання валюты, з агульнай недарэчнасці эканамічных умоў, у якіх яны знаходзяцца, і таксама яны жартуюць
у дачыненні да адзін аднаго. Напрыклад, узаемадзеянне паміж персанажамі заўжды суправаджаецца нейкім дасціпным паджартоўваннем, нейкім гумарам. Вось галоўны герой Людвіг і ягоныя сябры, яны часта пакепліваюць адно з аднаго, каб палепшыць настрой, каб крыху адчуць палёгку, каб вось разбавіць нейкія складаныя перыяды, праз якія яны зараз праходзяць. І Рэмарк такім чынам разбаўляе вось наогул сур'ёзныя рэфлексійныя часткі гісторыі. І гэтае ўзаемадзеянне з гумарам таксама дэманструюць стойкасць чалавечага духу і здольнасць знаходзіць нешта для гумару, тое, з чаго можна пажартаваць нават у самых складаных абставінах. Ну і такім чынам, калі вы шукаеце, што пачытаць, калі вы хочаце менавіта сур'ёзную кнігу, калі вы хочаце не штосьці накшталт Камілы Цень, калі вы гатовыя пагрузіцца на дно адчаю з кнігай, часам гэта вельмі патрэбна, то я вам настойліва рэкамендую гэты раман, таму што гэтая кніга дае, па-першае, вельмі глыбокае даследаванне Германіі пасля Першай сусветнай вайны. Яна закранае тэмы вайны, эканамічных узрушэнняў, экзістэнцыйных разважанняў, плюс таксама тэма кахання прысутнічае ў гэтай кнізе. І Рэмарк наогул вельмі ярка перадае псіхалагічныя сацыяльныя наступствы той эпохі, і мне ажно захацелася пачытаць які-небудзь тэматычны нон-фікшн пра гіперінфляцыю, наогул пра той перыяд у гісторыі Германіі. Таму, калі вы штосьці такое ведаецеся, то падзяліцеся, а я вам вельмі горача раю раман Рэмарка «Чорны абеліск». Забыла згадаць вельмі важны момант, пераклала з нямецкай мовы на беларускую гэты раман Інна Хоміч. На фронце, калі нам загадвалі ісці на імшу і пастары розных канфесій маліліся за перамогу нямецкай зброі, я часта задумваўся пра тое, што гэтак жа моляцца англійскія, французскія, рускія, амерыканскія, італьянскія і японскія святары за перамогу зброі іх краін. І тады Бог уяўляўся мне як збіты з панталыку прэзідэнт саюзнай дзяржавы, асабліва калі дзве краіны-праціўніцы належаць да адной канфесіі. Якое з іх ён павінен апекавацца? Той, дзе больш жыхароў? Ці той, дзе больш цэркваў? Яшчэ я задумваўся, дзе была яго справядлівасць, калі ён адной краіне дазваляў перамагчы, а другой не, хоць і там гэтак жа старанна маліліся. Часам ён уяўляўся мне пабітым жыццём кіраўніком шматнацыянальнай дзяржавы, які пастаянна павінен мяняць уніформу. Спачатку каталіцкую, пасля пратэстанцкую, евангелісцкую, англіканскую, епіскапальную, рэфармісцкую, у залежнасці ад набажэнства, якое цяпер ладзіцца. Гэтак жа, як кайзер на парадах гусараў, грэнадзёраў, артылерыстаў і маракоў. Пакупка наступнай кнігі адбылася ў мяне абсалютна выпадкова, таму што звычайна я больш рацыянальна падыходжу да выбару кніг. Магчыма, менш рацыянальна да іх пакупкі, таму што я магу скупіць адразу некалькі, але вось менавіта выбар тых кніг, якія я буду купляць, ён больш абгрунтаваны. Я потым проста хаатычна скупляю ўсе кнігі, якія выбрала, але рэдка адбываецца так, што я прыходжу ў кнігарню, бачу нейкую кнігу, проста пра якую мне нічога не вядома, і яе купляю. Вось з гэтай кнігай адбылося штосьці падобнае. Я ўбачыла яе ў эмпіку. Яна прывабіла мяне сваёй вокладкай, такой даволі вясёлай, жыццярадаснай, жоўта-ружовай. І я зразумела, што я вельмі часта сустракала гэтую кнігу дзесьці ў інтэрнэце, ў нейкіх топах, падборках з апошнімі добрымі кнігамі, з нейкімі там вельмі чытанымі, вельмі папулярнымі. Але я зразумела, што я ніколі не паглыблялася ў тэму гэтай кнігі, як быццам бы яна мяне не закранала. А тут я яе пабачыла ў эмпіку таксама на паліцы з рэкамендацыямі, з папулярнымі кнігамі і зразумела, што часцей за ўсё гэта нейкая папса. Але тут я ўсё ж такі разважліва падышла да пытання пакупкі. Я, прынамсі, паглядзела, які рэйтынг у гэтай кнігі на Гудрыц. І аказалася, што там дзесьці 4,46, што вельмі высока, улічваючы, што ў гэтай кнігі больш за 1 мільён адзнак. То бок, планачка ўзнятая высока. І нарэшце я прачытала гэтую кнігу і магу вам сказаць, што гэта адна з найстрашнейшых кніг, якія я чытала калі-небудзь у сваім жыцці. А я пераклала ззянне Стывена Кінга. І гэта проста абсалютна ўзровень страху іншы. Гэта не нейкія монстры ці пачвары, ці маньякі, якія гоняцца за чалавекам, калі гэта штосьці рэалістычнае. Гэта менавіта страх ад банальнасці зла, але не той банальнасці зла ў сэнсе Ханны Арэнд, якая мела на ўвазе фашызм, нацызм, наступствы ўсяго гэтага, а банальнасць зла, што часам людзі думаюць, што робяць нам добра,
а насамрэч не робіць нам добра. Такая вось банальная фраза, але ўсё гэта можна прыкласці да гэтай кнігі. І гэтую кнігу напісала Джэнет Маккардзі, хутчэй за ўсё вам, як і мне, нічога не скажа яе імя. Яна была больш знакамітай і, магчыма, знакамітай і цяпер у амерыканскіх шыротах, паколькі гэта дзяўчына, якая ў даволі раннім узросце стала здымацца ў серыялах, у нейкіх эпізадычных спачатку ролях, потым у яе з'явілася вялікая роля ў серыяле. І, як я ўжо расказвала з Настай у падкасці «Кніжная шафа», калі вы ведаеце, хто такая Майлі Сайрус, то гэта прыкладна такі ж узровень. Майлі Сайрус калісьці здымалася ў серыяле, здаецца, для Дыснея у Хані Мантане і стала знакамітай на той час як маладая актрыса, як актрыса-падлетак, а потым яна ўжо зрабіла сваю кар'еру спявачкі таксама даволі паспяховай. Я не люблю такую музыку, але тым не менш я не магу не разумець значнасці яе для сучаснай музычнай індустрыі. Ну і таксама, для прыкладу, ёсць Аріана Гранде, таксама знакамітая спявачка, якая также пачынала з серыялу. І вось акурат Джэнет Маккардзі, якая напісала гэтую кнігу, яна здымалася разам з Аріанай Гранде у адным падлеткавым маладзёжным серыяле. Ну, хутчэй, дзіцяча-падлеткавым, чым маладзёжным. І зараз ёй 32 гады, яна нарадзілася на год раней за мяне, то бок яна майго ўзросту, мая равесніца, і калі я чытаю пра тое, праз што ёй давялося прайсці на шляху вось да гэтай папулярнасці, то я пачынаю задумвацца, што як бы яно таго не вартае. Калі ёй было 8 гадоў, маці прывяла яе ў кінаіндустрыю. Дакладней, яна пачала вадзіць яе па розных кастынгах, каб дачка трапляла спачатку ў масоўку, потым, як я ўжо казала, атрымлівала нейкія больш значныя ролі, і для маці кар'ера дачкі была ідэяй фікс. Як я разумею, хутчэй за ўсё, маці проста рэалізоўвала свае амбіцыі. Яна, магчыма, сама марыла калісьці стаць актрысай, і цяпер праз дачку вырашала вось гэтыя свае праблемкі, якія варта было б вырашаць у кабінеце псіхатэрапеўта. У 2022 годзе Джэнет Маккардзі напісала кнігу, пра якую, уласна, мы з вамі зараз і пагаворым. І гэтая кніга называецца, я чытала яе ў польскім перакладзе «Цешыся же моя мама ўмарла», або ў арыгінале она называецца «I'm glad my mom died». Я рада, што моя маці памерла. І адна гэта правакатыўная назва у спалучэнні з вокладкай, дзе стаіць дзяўчына, вельмі мілая, прывабная, фон такі жоўта-ружовы, і яна трымае ў руках урну з прахам. Сапраўдную урну з прахам, якую людзі маюць пасля таго, як крэміравалі кагосьці са сваіх блізкіх. І ў гэтай кнізе Джэнет расказвае пра свае адносіны з Дэбрай Маккардзі, яе мамай, пра сваё змаганне з ціскам славы, з праблемамі псіхічнага здароўя і з разладам харчовых паводзін. І вось гэта назва «Я рада, што моя маці памерла», яна акурат адлюстроўвае вельмі складаны і балючы характар адносін з маці. Бо яе маці была вельмі уладнай, вельмі жорсткай, і яна з ранніх гадоў спрабавала зрабіць так, каб яе дачка стала знакамітай актрысай, яна падштурхоўвала яе вось да гэтага акцёрства і пры гэтым навязвала ёй строгія і вельмі шкодныя мадэлі паводзін. І вось гэты кантроль Дэбры над жыццём сваёй дачкі, ён распаўсюджваўся на кіраванне яе дыетай, знешнасцю, кар'ерай, і гэта вельмі часта прыводзіла да фізічнага і эмацыянальнага гвалту. І каб вы разумелі, чаму я яшчэ так страшна гэта ўспрымаю, таму што Джэнет піша сваю кнігу ў вельмі лёгкай форме. І чытаючы яе, ты не можаш зразумець, як яна так спакойна можа расказваць пра ўсё тое, пра што яна прайшла. Зразумела, што калі разглядаць гэтую кнігу пасля «Чорнага абеліску», ты разумееш, што гэта нават не параўнаць з пакутамі людзей на вайне, але тым не менш, гэта гвалт над дзіцем, які яна прайшла ў малым узросце, як яна пасля гэтага сябе адчувае, як яна цяпер спрабуе з гэтым спраўляцца. Яе маці была проста максімальна кантрол-фрік, яна цалкам кантралявала жыццё дачкі, каб вы разумелі проста наколькі, яна, здаецца, гадоў да 17-18 мыла яе, то бок яна набірала ванную вады, яна давала дачцэ туды легчы і мыла яе, дарослага ўжо амаль чалавека, які сфарміраваўся. Яна казала, яна гэта абгрунтоўвала, каб вы разумелі, яна казала, што ты проста сама не зможаш вымыць сваю галаву. Проста я хачу, каб ты на кастынгу заўтра выглядала добра, ці на здымках заўтра выглядала добра, і таму я буду цябе мыць, каб твая галава дакладна была чыстая. І гэта проста настолькі страшна,
Плюс яна спала з ёй у адным ложку. І Джэнет расказвае, як ёй было 16 гадоў, яна спала ў адным ложку са сваёй маці, якая яе абдымала і прыціскала да сябе, так што ёй было цяжка дыхаць, бо яна баялася, што дачка кудысьці знікне. Ну і зразумела, што ў сувязі з гэтым ёй было цяжка, Джэнет, было цяжка камунікаваць з іншымі людзьмі, хадзіць да сябровак, наогул завязваць нейкія здаровыя кантакты з равесніцамі, равеснікамі, таму што маці ўсё гэта кантралявала. Плюс таксама, што проста страшна, і гэта можна назваць гвалтам над асобай ужо фізічным, маці аглядала яе палавыя органы. Яна сама праводзіла агляд замест таго, каб адвесці дзіцёнка да нармальнага ўрача, яна сама аглядала яе органы. І гэта проста не ўкладваецца ў мяне ў галаве. Калі там спаць, гэта яшчэ, ладно, бывае, то вось тое, што яна не давала ёй самой мыцца і сама рабіла медыцынскія агляды, назовём гэта так, гэта сапраўдны фізічны гвалт над дзіцем. Плюс таксама сама дзяўчына ў пэўны момант зразумела, што ёй страшна сталець. Яна нібыта яшчэ ў тым узросце вельмі хацела дагадзіць маці, а для таго, каб ёй дагадзіць, трэба было, каб яе бралі на ролі такой маленькай дзяўчынкі, мілай, прыемнай, а яна пачала сталець, яна пачала адчуваць сябе жанчынай, у яе пачалі, расці грудзі, самае банальнае. І яна зразумела, што гэта можна спыніць вельмі страшным спосабам. Гэта булімія, анарексія і іншыя разлады харчовых паводзінаў, калі ты проста або перастаеш есці, або ўсё, што ты з'еў, ты потым пакідаеш у белага сябра, і ад гэтага ты перастаеш расці, таму што арганізму маладому вельмі патрэбнае ў гэты час добрае, якаснае харчаванне для таго, каб ён мог расці. А адпаведна, калі ты харчуешся не вельмі добра, то замаруджваюцца ўсе гэтыя працэсы. Яна сапраўды перастала ў пэўны момант расці. І ў гэтай кнізе апісваецца шлях Маккарці да разумення і пэўнага ацалення праз тэрапію. Яна вельмі падрабязна апісвае свае змаганні з трывогай, дэпрэсіяй, залежнасцю. Яна расказвае пра тэрапію вельмі шчыра, пра тое, як яна, даведаўшыся, якія складаныя вялікія праблемы мае, як быццам бы яна разумела, што ёсць нейкія праблемы, але калі доктар ёй гэта пацвердзіў, яна зразумела, што не справіцца з тым, каб выбрацца адтуль, і вырашае проста здацца. Яна сыходзіць ад тэрапеўткі, на некалькі разоў спрабавала пачаць тэрапію, спрабавала пачаць нешта рабіць, але кожны раз яна разумела, наколькі шмат працы, і проста кідала гэта. І гэтай кнігай Маккарці паказвае нам такі погляд знутры на праблемы, звязаныя з дзяцінствам зоркі. У наш час гэтая праблема асабліва абвастраецца не толькі тым, што існуюць дзеці-акцёры, але таксама зараз вельмі модная рэч — гэта дзеці-блогеры. Бацькі выкарыстоўваюць сваіх дзяцей як крыніцу проста неверагоднага бясконцага заробку, і абсалютна ў гэты час не думаюць пра тое, якое дзяцінства яны даюць сваім дзецям. Вось Джэнет Маккарці апісвае ціск і эксплуатацыю, з якімі яна сутыкнулася ў сваім дзяцінстве, і таксама ўплыў славы на яе развіццё як асобы, на яе нейкую самасвядомасць. Але нягледзячы на такія цяжкія тэмы, гэтая кніга, гэтыя мемуары, яны таксама прысвечаны таму, як дзяўчынка змагла здабыць свой уласны голас. На жаль, гэта адбылося праз нейкі там доўгі час пасля таго, як маці памерла, таму што рэч у тым, што яе маці шмат гадоў, там дзесьці каля 17 гадоў, змагалася з ракам. І калі ўрэшце яна памерла ад раку, для дзяўчыны з аднаго боку гэта было пэўным вызваленнем, але з іншага боку гэта той момант, калі яна апынулася з гэтымі праблемамі сам-насам. І вось акурат гэта той перыяд, калі яна пачала змагацца са сваімі праблемамі ў тэрапіі, якая ёй не дапамагла, але не дапамагла, таму што дзяўчына сама не была гатовая працаваць гэтым. Але смерць маці стала для яе нарэшце тым паваротным момантам, які паказаў, што я не хачу больш гэтым займацца. Гэта не мой шлях. І яна расказвае пра то, як яна вырашылася пакінуць акцёрскую кар'еру, і пра тое, як яна занялася пісьменніцкай і рэжысёрскай дзейнасцю. І акурат гэтая кніга, гэта такая спроба саматэрапіі, і гэтая кніга наогул атрымала вельмі шырокае прызнанне. Я пачытала, што сапраўды вельмі добрыя водгукі на яе, і, як я ўжо казала, 4,46 на Гудрыц — гэта вам не абы што. І вось менавіта праз шчырасць, праз дасціпнасць, праз нейкую эмацыйную глыбіню гэтая кніга закранае людзей, таму што, па-першае, страшна становіцца ад таго, што гэта невыдуманая гісторыя,
бо мы, зразумела, можам спачуваць і нейкім выдуманым персанажам у літаратуры проста мастацкай звычайнай. Але наколькі больш эмпатыі ў нас прачынаецца, калі мы разумеем, што апісаныя страшныя рэчы ў кнізе гэта тое, што адбылося з нейкім чалавекам насамрэч. Яна, аўтарка гэтай кнігі, праз гэта прайшла. І таму за вось гэтую смеласць, якой яна падзялілася сваёй гісторыяй, вельмі моцна хвалілі Маккардзі, таму што яна узняла і актуалізавала вельмі важную тэму вось гэтых цёмных бакоў дзіцячай славы, сямейнага гвалту, і вось гэтыя мемуары яе знайшлі водгук у многіх людзей, якія сутыкаліся з падобнымі цяжкасцямі, але не здаліся. Ну і наогул гэтая кніга гэта вельмі магутны кранальны аповед пра пераадоленне траўмы, пра вяртанне свайго жыцця сабе, пра выхад з ценю такога жорсткага абыходжання і пра змаганні з траўмай. Гэта тая кніга, якую я не буду казаць, што раю ўсім, таму што сапраўды гэта тыя рэчы, пра якія чытаць даволі няпроста, і я разумею, што чытаць даволі няпроста і пра вайну, то бок твор Рэмарка таксама не тая рэч, якую б я параіла ўсім, але тым не менш гэтая кніга ўсё ж такі больш спецыфічная. Хоць і падчас яе чытання, так жа як і падчас чытання твору Рэмарка, у цябе ўзнікае думка пра тое, а як людзі могуць рабіць гэта з людзьмі. Вось як на вайне людзі могуць забіваць, і як у звычайным жыцці маці можа рабіць такое са сваёй дачкой. Таму, калі вам цікавая гэтая тэма, то я магу вам параіць гэтую кнігу, яна сапраўды напісаная вельмі добра, дасціпна, і як я ўжо казала, ты гэтую кнігу чытаеш і не разумееш, як аўтарка так проста можа апісваць рэчы, ад якіх у цябе валасы дыбам устаюць. І таксама ў дадатак да гэтай кнігі я б вам магла параіць серыял, які называецца The Act. Гэта гісторыя дзяўчыны па імені Джипсі Роуз Бланшард, і гэта таксама рэальная гісторыя. Гэты серыял заснаваны на рэальнай гісторыі гэтай дзяўчыны, якая забіла сваю маці. Як мы бачым, у гісторыі Джэнет Маккардзі да такога не дайшло. Маці памерла ад натуральных прычынаў, калі рак можна назваць натуральнай прычынай. Таксама трошачкі чорнага гумару ўжо пачалося. А гісторыя Джипсі Роуз Бланшард – гэта гісторыя дзяўчыны, маці якой мела такое адхіленне псіхічнае, якое называецца дэлегіраваны сіндром Мюнхгаузена. І звычайны сіндром Мюнхгаузена – гэта калі ты прыпісваеш сабе тыя хваробы, якіх у цябе няма, або калі ты маеш сапраўды нейкія хваробы, ты яшчэ больш узмацняеш іх апісанне, то бок не настолькі табе і дрэнна, як ты апісваеш. А дэлегіраваны сіндром Мюнхгаузена, калі ты робіш тое ж самае з іншым чалавекам, калі ты прыпісваеш яму тыя хваробы, якіх у яго няма. І ў Джипсі была абсалютна паехаўшая маці, якая са свайго цалкам здаровага дзіця зрабіла інваліда. Не ў прамым сэнсе, але шмат рэчаў, якія таксама можна назваць фізічным гвалтам, яна над ёй прарабіла, але ў цэлым гэта была нармальная, здаровая дзяўчына, якую маці вазіла ў інвалідным вазку, апранала як 5гадовую, у яе быў галасок такі, як 5гадовай дзяўчынкі, у прынцыпе, ён такі ж у яе застаўся. І яна проста цалкам паехаўшая жанчына, якая ўзяла сваю дачку такім чынам у закладнікі, і нават калі дзяўчына вырасла, яна па-ранейшаму знаходзілася пад апекай маці. Яна, па-мойму, нават аформіла дакументы, што яна ўсё можа вырашаць за дачку, таму што яе дачка нічога не можа зрабіць сама, я ўжо не памятаю, як там гэта па-сур'ёзнаму, па-навуковаму юрыдычна называецца. Але, тым не менш, дачка разумела, што не так усё з ёй дрэнна. Яна ў выніку стала там перапісвацца ў інтэрнэце з рознымі людзьмі, так яна пазнаёмілася з хлопцам, з якім у яе завязаліся стасункі, і які ў выніку прыехаў, і з якім яны забілі яе маці, калі ўжо гэта ўсё дасягнула нейкай там крытычнай масы. І гэтая гісторыя актуалізавалася у сувязі з тым, што не так даўно Джипсі Роуз Бланшард выйшла з турмы пасля таго, як адседзела за забойства маці, і яна ператварылася ў такую своеасаблівую зорку, калі гэта так можна назваць. Яна дае інтэрв'ю, і яе збольшага шкадуюць, таму што зразумела, што забойства маці было не асноўнай мэтай. Гэта хутчэй наступства таго гвалту, які яна адчувала з боку маці. І таму, як быццам бы, людзі не могуць яе абвінавачваць, бо гэта была не самы, можа быць, прыгожы і добры спосаб, але тым не менш спосаб для яе вырашэння гэтай праблемы.
і таму зараз шмат, канешне, з ёй розных размоваў. Я думаю, што акурат гэтым яна і будзе ў найбліжэйшы час зарабляць на жыццё гэта сваёй такой медыйнасцю і будзе зарабляць грошы на забойстве маці. Ну, асуджаем мы яе, мабыць, не, збольшага ўсё ж такі не. Ну і такім чынам вось гэтая кніга і гэты серыял неяк у мяне так арганічна спалучыліся, хаця серыял я глядзела ўжо даволі шмат гадоў таму, калі ён толькі выйшаў. Таму, зноў жа, калі вам цікавая гэтая тэма, гэта вельмі страшная тэма, і пра гэта вельмі няпроста чытаць, то гэтую кнігу я б вам хутчэй параіла. Джанет Маккарді «Цешыся же моя мама умарла» або «I'm glad my mom died». Я не ведаю, ці ёсць рускі пераклад гэтай кнігі, беларускага дакладна няма, але калі вы гатовыя пагрузіцца ў гэты страшны свет адносін з маці, то запрашаю. Ну і апошняя кніга на сёння, пра яе ўжо не будзе такога доўгага аповеду, такога захопленага, таму што гэта ўсё ж такі не тая кніга, якая трапляе ў мой топ найлепшага прачытанага. Вось папярэдняя трапляе ў раздзел нон-фікшн, «Чорны абеліск» трапляе ў найлепшыя прачытаныя мастацкія, «Каміла Цень» трапляе ў найлепшыя прачытаныя беларускія, а кніга Стывена Кінга «Біллі Саммерс» гэта проста чарговая нядрэнная кніга Стывена Кінга, якую я прачытала, таму што гэта ягоны раман з апошніх, а апошнім часам не тое, каб Стывен Кінг выдаваў нейкія супер якасныя неверагодныя кнігі, чытаючы якія, я думаю, што вось гэта я б хацела перакласці наступным. Таму што зразумела, што пасля перакладу «Ззяння» было б неяк вельмі лагічна і арганічна перакласці штосьці з новага Стывена Кінга. Магчыма, з таго, што выходзіць вось цяпер і не будзе перакладацца на рускую мову, тому што Стывен Кінг гэта забараніў. І ў нас ёсць рэдкі момант, калі мы хоць у чымсьці можам апярэдзіць расійскі кніжны рынок. І вось я чытала Біллі Саммерса акурат з той думкай, што, а можа быць, вось гэта акурат тая кніга, якая стане наступным перакладам Кінга на беларускую мову, але мне падаецца, што не. І зараз я вам трошачкі раскажу пра гэты раман. Раман «Біллі Саммерс» быў апублікаваны ў жніўні 21 года, то бок гэта зусім нядаўні твор Стывена Кінга, і гэта такі крымінальны трылер, у цэнтры якога жыццё кіллера па імені Біллі Саммерс. І гэты кіллер вядомы тым, што ён бярэ на сябе заказы на забойства толькі тых людзей, якія, паводле ягонага меркавання, сапраўды заслугоўваюць смерці. Можна сказаць, што гэта такі своеасаблівы Дэкстер, у якога ёсць свой кодэкс, які забараняе яму забіваць людзей, якія ні ў чым не вінаватыя, ён забівае толькі дрэнных хлопцаў. Можа і дзяўчат таксама, але прынамсі ў кнізе гэтага не апісвалася. Ну і гэта трошкі нетыповы для Кінга крымінальны раман, які разам з тым мае такія глыбокія псіхалагічныя падтэксты з нейкім намёкам на самааналіз, што ўжо акурат характэрна для больш позняй прозы Кінга. І наш Біллі Саммерс, ён дасведчаны кілер, які хоча нарэшце сысці на пенсію пасля таго, як выканае апошняе заданне. Ён сябе выдае за такога вельмі простага, прастадушнага чалавека, але насамрэч ён вельмі разумны і заўжды мае дакладна выбудаваную стратэгію. І вось яго апошняе заданне забіць чалавека па імені Джоэл Ален, які павінен паўстаць перад судом, і таму ён будзе знаходзіцца ў гэты час перад узмоцненай аховай. І вось каб выканаць гэтае заданне, Біллі прыкідваецца пісьменнікам, які працуе над раманам. І гэта дае яму магчымасць прыдумаць легенду пра тое, навошта ён прыехаў у гэты горад. Ён пасяляецца ў арандаваным офісе побач з будынкам суда, дзе павінен з'явіцца гэты Ален. Такім чынам ён за 10 паўгода да таго, як мусіць здзейсніць гэтае забойства, ён стварае сабе цэлую новую гісторыю. І рыхтуючыся да гэтага забойства, Біллі вырашае, што вось я прыкідваюся пісьменнікам, а чаму б сапраўды ў мяне вось вольнага часу шмат, пакуль я рыхтуюся да гэтага забойства, чаму б мне сапраўды не паспрабаваць напісаць нейкі твор. І ён пачынае пісаць уласную гісторыю, ён разважае пра сваё мінулае, ён успамінае траўматычнае дзяцінства, досвед працы снайперам марской пяхоты ў Іраку, і гэтыя запісы нам паказваюць Біллі як такога вельмі глыбокага чалавека з даволі няпростым лёсам, і аўтар нам раскрывае такія маральныя складанасці, барацьбу з уласным унутраным я і учынкамі мінулага. І вось у гэтым рамане даследуецца такая маральная двухсэнсоўнасць прафесіі Біллі. Хоць ён і кіллер, але ён апраўдвае свае дзеянні тым, што выбірае ў якасці мішэні толькі тых, хто паводле яго меркавання з'яўляецца дрэнным чалавекам. І вось як у папярэдняй кнізе я вам раіла да яе дадаткова серыял, то тут таксама, калі вы яшчэ не глядзелі серыял «Дэкстер», я не ведаю, што вы наогул робіце.
робіце. Дэкстер гэта адзін з маіх наогул улюбёнейшых драматычных серыялаў. Гэта гісторыя судмедэксперта, які ў вольны час любіць пазабіваць людзей, але зноў жа ён мае свой гэты кодэкс Дэкстера, згодна з якім ён забівае толькі дрэнных. І вось гэтая тэма справядлівасці і маралі, яна ў гэтым рамане з'яўляецца цэнтральнай. Ну, як я ўжо сказала, жыццё Білі было даволі няпростым, і ягоная перадгісторыя ўключае ў сябе вялікія траўмы, вось асабліва яго дзяцінства і службу ў войску. І напісанне сваёй гісторыі для яго становіцца такім тэрапеўтычным актам, як стала для папярэдняй нашай гераіні, для Джэнет Маккардзі, таксама тэрапіяй было напісанне вось гэтай кнігі. І ў гэтым творы, які Білі Саммерс піша пра сябе, ён спрабуе нейкае адкупленне знайсці, ці як гэта яшчэ назваць. Ну і гэтая пісьменніцкая дзейнасць дазваляе яму даследаваць іншую грань сваёй асобы, што ён можа быць кімсьці яшчэ акрамя кіллера, і дзякуючы пісьменніцкай дзейнасці ён змяняецца, разважаючы пра тое, хто ён наогул такі і чаго ён хоча ў будучыні, бо ён жа не будзе да канца жыцця забіваць, і зноў жа ён вырашыў вось усё, гэта ягоная апошняя справа. Ну і як і звычайна, Стывен Кінг залазіць глыбока ўнутр чалавека, разглядаючы яго псіхалогію, і вось у гэтым рамане ён адлюстроўвае тое, як гвалт фарміруе чалавека і ягоны далейшы лёс, ягонае далейшае жыццё. Ну і здаецца, ўсё гэта гучыць у апісанні вельмі добра і цікава, але адзіная мая прэтэнзія да гэтага твора, не адзіная, але як бы асноўная, што гэтую кнігу можна было б скараціць у 2 разы. І тут хтосьці справядліва можа заўважыць, што ў прынцыпе як і палову раману Стывена Кінга, але тут вельмі марудны тэмп, таму што завязка вельмі марудная, вельмі падрабязная, і гэта можа падавацца вельмі зацягнутым, таму што нейкія такія крымінальныя гісторыі, трылеры, ты хочаш чытаць больш дынамічныя. А тут атрымалася вельмі шмат рэфлексій, плюс раман пастаянна пераключаюцца з аднаго тону на іншы, ён змешвае элементы крымінальнага трылера з нейкімі больш глыбокімі інтраспектыўнымі ўрыўкамі пра мінулае псіхалагічны стан Білі, і часам гэтыя пераходы трошкі раздражняюць, бо толькі ты настроіўся на адну хвалю, як Кінг тут жа пераключаецца. Таму раману бракуе, як мне падаецца, нейкай такой раўнамернасці. Таму я паставіла яму 4 з 5, і, у прынцыпе, гэта твор Кінга, які я не шкадую, што я прачытала, але разумею, што калі разглядаць яго як патэнцыйны матэрыял для перакладу, то, хутчэй, мой адказ будзе не. Такі доўгі атрымаўся сённяшні выпуск, таму ў канцы без аніякай гісторыі і якога-небудзь цікавага факта. Я спадзяюся, што вам было дастаткова маіх гісторый сёння пра 4 кнігі, 3 з якіх проста цудоўныя, якія я магу раіць, і Стывен Кінг. Проста Стывен Кінг, якога я ў любым выпадку буду чытаць. І калі вы яшчэ не стаміліся ад майго голасу, то спасылкі на ўсе кнігі, якія сёння прагучалі ў выпуску, будуць у апісанні да гэтага выпуска. Некаторыя з іх яшчэ можна купіць, прынамсі ў нас на сайце кнігаўка.com, таму што гэта былі кнігі нашага выдавецтва. Ну і таксама ў апісанні вы знойдзеце спосабы падтрымкі гэтага падкаста. І я вельмі ўдзячная ўсім маім патронам на сайце patreon.com. Ужо зусім хутка для вас выйдзе чарговы чытацкі дзённік з творам Сашы Філіпенкі. Ну і таксама буду думаць, які ж твор чытаць у чытацкім дзённіку наступным. Гэта заўжды вельмі складана. Таму калі ў вас ёсць нейкія ідэі адносна таго, якую кнігу беларускага аўтара ці замежнага аўтара, перакладзеную на беларускую мову, я магла б прачытаць у межах гэтага чытацкага дзённіка, то, калі ласка, напішыце мне. А на сёння гэта ўсё. З вами была Наста і падкаст Белліт. Да сустрэчы.